кіраўніцтва краіны под назвай Российская Федерация паводзіць сябе менавіта як вот это вот cancer, который вот просто метастазами пожирае как бы ўсё навокал. Зараз вот, ну, зараз увесь сусвет хварэе. А чаму? А таму што вот это вот усё адбываецца. Не цікава вот это вот наша ідэнтычнасць. Карпарацыям яна, ну, на халеру не патрэбна, мне здаецца, таму што ім трэба, каб хтосьці танна працаваў на рост іхняго капіталу. Это будзе нейкая іншая беларуская культура, не тая, якая была вот на пачатку мінулага стагоддзя. Ну, ничто неизменно. Пишем новую историю. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Честность – это не национальная идея. Протягиваем шукать, промовлять, намацывать белорусскую национальную идею. Усім прывітанне. В эфире чарговы выпуск программы «Идея X». Программы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а з намі на сувязі з далёкай сонечнай Каліфорніі, ну такой блізкай і дарагой нам Каліфорніі, таму што там таксама вельмі шмат беларусаў. Моя сённяшняя суразмоўца, журналістка, рэжысёрка, у свой час намесніца старшыні таварыства маладых літаратараў, стваральніца галерэі Віт-арт галерэі Віта Романенко, но сёння жыве под чужым прозвішчам Солсберг. Прывітанне, Віта. Прывітанне, это прозвище моего мужа. Не чужое. Я его засвоила вот так. Мы засваиваем іншыя тэрыторыі потиху. Ну правильно. Засваиваем и присобечиваем. Ну что ж. Дякую, Віта, што знайшліся. Я адкрыю такі вялікі сакрэт. З Вітай мы пазнаёміліся у далёкіх, але здаецца, такіх блізкіх, где-то конец 80-х, типа самы пачатак 90-х гадоў мінулага стагоддзя. Дзесьці вот штосьці такое, таму што мы працавалі разам у адным будынку, праўда, на розных паверхах і ў розных рэдакцыях, але у доме друку у Мінску. І вось, Віта, ўсё ж таки я хацеў бы з табой вярнуцца у тыя часы нашай не такой уже і далёкай ад сённяшніх дзён маладосці. Тых часоў 80-х, таму што мне вельмі цікава ўсё ж таки чалавека, які і ў той час быў ва ўсіх гэтых працэсах, яго бачанне. Скажи мне, кай ласка, а у тыя гады, вось конец 80-х, наколькі ўсё ж такі вось гэтае пытанне ідэнтычнасці, нейкай вось свядомасці, яно было актуальна, і наколькі яно абмяркоўвалася, як яно тады выглядала, ці просто тады б на гэта не звярталі ўвагу, не думалі про гэта? Вот скажи мне, кай ласка. Ну, заўсёды ёсць людзі, якія по-рознаму неяк так вот мяркуюць, так? У нашым коле мы про гэта думалі, але как бы мы былі там, і мы ведалі, што мы самасвядомыя, так? Мы усведамлялі, хто мы такія, мы усведамлялі, што мы беларусы, мы усведамлялі, што мы маладыя, мы усведамлялі, што мы нешта можам памяняць і хочам памяняць у гэтым свеце, і мы как бы з гэтага жылі. Былі таксама людзі, якія ну, я б сказала, што ў тыя гады у Беларусі было менш людзей негатыўна настроеных на беларушчыну. Вот было менш. Таму што у нас тады как бы тэлебачанне працавала па-беларуску, у нас тады ў школах нармальна выкладалі беларускую мову з некаторымі хібамі. Вот. Але как бы было, і святы было нармальна правадзіць, і все гэта не забаранялася. І я памятаю, я тады у той час, как бы у мяне быў перыяд, калі я 7 гадоў размаўляла толькі на беларускай мове. Вот толькі, так, я там у лякарні ляжала, размаўляла па-беларуску. Мне усе казалі: о, так прыгожа, такая ты малайчына. Ну, у мяне не было негатыва. Зараз мне здаецца, што негатыва значна болей, і нават пасярод маладзёжы, і нават пасярод
той маладзёжы, якая зараз у эміграцыі, вот як не дзіўна, яны далучаюцца да беларускага кола, але вот это вот тое, што, як гэта сказаць, мы павінны быць добрыя, вот эта вот сарамлівасць за тое, што мы раптам станем нацыянальна свядомымі, это как бы это кепска. Давайте будзем сябраваць. Вот цяпер, мне здаецца, у беларусаў гэта значна больш праяўляецца, чым было тады у нашай маладосці. Слухай, мне падаецца, што мы пра нейкіх розных з табой беларусаў гаворым, прычым не толькі ў Беларусі, але і ў эміграцыі. Мне падаецца, што наадварот настроі, і зараз табе каментатары нашы скажуць, што зараз, асабліва пасля 20-го году, вельмі шмат людзей адкрылі для сябе беларушчыну, прыязна как бы ставіцца пачалі да гэтага ўсяго. Шмат людзей пачалі гаварыць, калі не пасля 20-го, то пасля 22-го года по-беларуску. І зараз шмат людзей наадварот как бы кажуць пра тое, што я вельмі хачу, я імкнуся, я працую ў гэтым накірунку. А ты кажаш наадварот. Я тут, напэўна, больш абагульняю. С аднаго боку гэта так. Ведаеш, што вот нават мой сын, ён нарадзіўся ў Маскве, мы тады как бы з'ехалі жыць у Москву, и он родился в Москве, 10 годов он там прожил. Потом, значит, приехал в Минск, пошел в белорусскую школу, и по-белорусски не размовлял. Вот ничего мы не могли с ним сделать. Он тут там учился, но не размовлял. После 20-го года, не глядячи на то, что он как бы давно, значит, працуе, живе, вучится у зусім іншай краіне, и он начал размовлять по-белорусски сам. Вот. И шмат как бы таких людей. Але я кажу вот про агульны настрой. Все одно, вот у эмігрантаў, так, мы, калі там сустракаемся на нейкія мерапрыемствы, мы на мерапрыемствах і выступаючы, так, как бы, гаворым по-беларуску, але вот усярэдзіне вельмі шмат існуе спрэчак пра тое, што да, ну, я вучу, я вывучу, але вот зараз вот не. І вот я просто параўноўваю той настрой, які быў тады, не гледзячы на тое, што было менш людзей, якія свядома гавораць па-беларуску, было таксама менш людзей, якія негатыўна на гэта настроеныя. Так? Зараз у Беларусі шмат настроена негатыўна, таму што баяцца. І шмат настроена негатыўна супраць Балтыкі, Прыбалтыкі, і палякаў чамусьці ненавідзяць. Я, конечно, ты, напэўна, там просто контактуешь з людзямі, якія больш свядомыя, тому што на Еўрарадыё ідуць, і Еўрарадыё слухаюць тыя, которые больш свядомыя, і каментуюць тыя, которые больш свядомыя. У мяне засталося шмат сваякоў, якія, яны катэгарычна не прымаюць, і зараз вот это вот. Я заўсёды была таким адшчапенцам у сям'і, но зараз гэтае адшчапенства как-то яшчэ больш праяўляецца. І такі вот, калі людзі ўжо не на беларускай старане, так яны ўжо і зусім катэгарычна супраць. А калі на беларускай старане, так яны яшчэ могуць вагацца. Вагацца так, я патрыёт, але я, значит, супраць гэтай улады, але я за тое, каб мы разумелі адзін аднаго. Вот мне здаецца, адназначна, мне здаецца, што вот это вот жаданне быць хорошым беларусам, вот яно зараз вельмі моцна. Раней у нас такое не было, ведаеш, потому что мы просто былі, а цяпер как бы ёсць вот этой трошечку страх падацца нацыяналістам. Вот яго больш, чым было раней. Я хочу яшчэ раз вярнуцца у тыя гады. Вот ты кажаш про тое, як вот открывалі, ставіліся там да ўсяго это тады. Ведаеш, калі казаць про мяне, то я ў прынцыпе менавіта тады, калі паступіў у БДУ, вось это другая палова 80-х гадоў, я адкрыў для сябе беларускасць, разам у прынцыпе с атрыманнем незалежнасці, з праявай там з прыходам там беларускага народнага фронта, с усімі гэтымі працэсамі, і я вот для сябе гэта ўсё адкрыў. Але калі казаць пра людзей, якія ў прынцыпе
ну как бы былі і раней мелі там звязаныя з беларускімі нейкімі працэсамі сваіх бацькоў, там дзядоў, вот інтэлігенцыяй. Я просто да чаго пытаюся. Я чуў такое раз словы про тое, что на жаль у нас няма пераемственнасці працэсаў. Мы увесь час открываем для сябе наноў і Беларусь, і беларушчыну, і ідэнтычнасць сваю і ўсё астатняе. То есть мы не ведаем про тое, что гэтае ўсё праходзілі наши папярэднікі, там я не ведаю, 1918 ці можа быть там падчас Кастуся Каліноўскага, ці там скажем у 60-х годах мінулага стагоддзя. Вот ты адчувала такое, вот ёсць сапраўды яно гэта перарванасць і ці існуе яна да сёння? Это вельмі цікавая заўвага. На самой справе не звяртала раней на это увагу, але ось, калі ты сказаў, я магу адназначна падпісацца. Вось, нягледзячы на тое, што мяне мама навучыла, таму што яна была ўсё жыццё ў культуры, і мы там па музеям, ну, з музеямі ў экспедыцыі ездзілі. Я сваё першае купале ў 14 гадоў адсвяткавала, і у школе па беларускай мове лепей за ўсіх была, дзякуючы культуры. Але гэта не было пераемнасцю. Это потому что калі я потым пачала вывучаць, што такое, што ў Беларусі ёсць гісторыя. Яны што, ну, вот, калі я была маленькая такая ў школцы, так, это было, мы беларусы, мы такія как бы класныя, вот ёсць беларуская мова, мы такія кветачкі-валожачкі. Вось, калі ўжо пасля школы ўжо пачаліся вот гэтыя вот рухі, там, як талака, тутэйшыя, мы ўжо тады пачалі вывучаць, нанова моя маці ніколі не ведала той гісторыі, якую мы потым вывучалі. І якую мы даследавалі, і адчынялі, і больш экспедыцый как бы было, і пісалі больш кнігаў. І потым, вот чамусьці так атрымалася, што вот мой сын, ён таксама сам вывучаў потым. І это, напэўна, ганьба мне. Вось, ну, ведаеш, што там было такое супраціўленне у маладого хлопца, такі, я нарадзіўся ў Маскве, я как бы тут, я такі, вот, я же русский, я кажу, ну, які ты русский, у тебя маці, бацька беларусы. І вот нягледзячы на тое, што вучыўся ў беларускай школе, і как бы вот ён потым сам вывучаў гісторыю. Ён ужо і не толькі гісторыю, але і найноўшую культуру Беларусі, ён таксама ўжо сам потым вывучаў па інтэрнэце. Потому что я уже как бы была, я ехала, я уже 9 гадоў тут. Так вот атрымалася. І я згодна з табой, што чамусьці вот так атрымліваецца, што ў нас няма пераемнасці, а я нават зараз не ведаю, што рабіць з гэтым. Хаця гэта жудасна істотная штука. Тут я не ведаю, хацеў казаць ці не хацеў. Я так, напрыклад, таму што я скончыла гісторыю мастацтва, і маё накіраванне было семантыка беларускага фальклору, і так атрымалася, што мае бацькі былі фізікі, і как бы я адначасова спасцігала вот этой вот наши беларускія павукі і фрактальную фізіку. І я убачыла, што наши продкі яшчэ да навукоўцаў ведалі, што такое сусвет, і што як ён пабудаваны, і рабілі вот этой вот павукі як сімвал сусвету і сувязі, значит, з вялікім сусім светом, так? І я сабе ўжо яшчэ з тых часоў, з 92-го там года поставила, што я, напэўна, вот моя мэта жыцця будзе неяк так зрабіць, каб не толькі там паслядоўцы, не толькі каб наши дзеці, але і каб людзі ва ўсім свеце, можа быць, як мага болей даведаліся пра вот это вот, пра сувязь этнаграфіі, гісторыі Беларусі, ну, увогуле з сусветнымі дасягненнямі. Вот я хочу, каб я нешта такое правяла, але я згодна з тое, што гэта бракуе. Зараз вот мае сябры тут у Каліфорніі, яны самі спасцігаюць культуру, яны самі не адзін ад аднаго, і ніхто ад бацькоў не... Я згодна з табой, правда. Ну тут разумееш, что тут, конечно, можешь сябе у пэўнай ступені вініць, ну калі что твой сын, да прыкладу, не своечасова, не с малаком маці, як это кажуць пафосна, ўсё это сябе упітаў, але як мне падаецца, роля сям'і, она, конечно, вялікая.
але значная роля, калі там не меншая, а ну не большая, але і дзяржавы. Калі дзяржава гэта не дае, калі гэта няма вось так вот агулам, каб усё грамадства спасцігала, то сам вот адзінкамі гэта не выцягнеш. Не выцягнеш. Таксама сёння думала про то, што мы-то калі былі, так, нам было прасцей нават мову вучыць, таму што яна была, і мы яе заўсёды чулі, яна была па радыё, у нас былі беларускія радыёканалы, і не адзін, а шмат, і афіцыйныя, і паперы былі на беларускай мове, і тэлевізійныя перадачы былі на беларускай мове. Это ўсё было, і нават калі людзі не размаўлялі, і это не было ў жыцці. Это было значна прасцей, і не было супраціўлення гэтаму. І вот цяпер ідзе супраціў... Ну, цяпер, мы ж ведаем, цяпер беларуская мова, яна прыраўніваецца да белага сцягу. Калі дзяржава не будзе... Таксама, вот ведаеш, таксама я как бы думала нядоечы про тое, што як тут вот у Каліфорніі. У прынцыпе, Каліфорнія — это тэрыторыя, на якой жылі мексіканцы заўсёды. Так, мы это ўсё ведаем. Вот дзяржава прыйшла з ангельскай мовай, і іспанская мова тут, конечно, вельмі істотная. І там пайсці працаваць у якія-небудзь грамадскія сервісы без ведання іспанскай мовы вельмі цяжка. Але іспанцы жывуць, ну, мексіканцы жывуць цалкам абасоблена, і у грамадстве няма такой велізарнай культуры і падтрымкі іх. Как бы людзі існуюць сваёй ангельскай мовай і нармальна. А я размаўляла з некаторымі там маладымі мексіканцамі, як яны да ўсяго да гэта ставяцца. Яны кажуць, мы жывем сваім варункам, мы вельмі годныя за сябе, мы ганарымся тым, што мы, значит, мексіканцы, і мы вельмі падтрымліваем сваю культуру, але гэта ідзе не на грамадскім узроўні. Яны ўсё адно, яны тут жывуць як у эміграцыі. Это я про тое, што дзяржава, якая не падтрымлівае сваю дзяржаўную нацыянальную ідэнтычнасць, гэта не дзяржава гэтай нацыянальнай ідэнтычнасці. Это не іншае. Это не разам. Слухай, ну тут можа быць, можна сказаць, так знаеш, таксама так рэзка, што значыцца беларуская дзяржава гэта не дзяржава нашай беларускай ідэнтычнасці. Але ўзнікае тады пытанне, а у насельніцтва той тэрыторыі беларуская ідэнтычнасць ёсць? То есть яны яе разумеюць, яны яе прымаюць? Што это... Недобра, напэўна, але вот там мусіць как бы ёсць ты, якія грамадзяне Беларусі, якія тутэйшыя, і якія, напэўна, назад хочуць у Савецкі Саюз. Не, у іх... Не, там, конечно, ёсць людзі, якія вот яшчэ засталіся, натуральна. Ёсць такія людзі, якія адчуваюць сябе беларусамі, я ведаю, нават на беларускай мове размаўляюць. Вось, але вот ты, якія падтрымліваюць цяперашні рэжым, яны радыя, што гэты рэжым не падтрымлівае беларускую ідэнтычнасць. Ім это ўсё не патрэбна, бо для іх гэта дадатковыя цяжкасці вучыць, дадатковую мову, а што тая культура. Яны на самой справе, яны нават культуры не ведаюць. І яны не хочуць яе ведаць. Таму што яны атрымліваюць тое, што вот ім прапаганда ў галаву засоўвае паціху, так, і яны не рупяцца вывучаць нешта новае. Ну, это такі вот стан такога расліннага існавання. Мяне, напэўна, узнаведзе шмат хто, да, за расліннае існаванне, але ну, это просто тэрмін такі, гэта не абраза. Ну, мы маем на ўвазе расліннае існаванне у сэнсе усведамлення ідэнтычнасці сваёй самаідэнтыфікацыі. У сэнсе не усведомлення сваёй ідэнтыфікацыі. Вот я вот просто вот існую біялагічна, і я не спрабую зразумець, хто я, жанчына, мужчына, белы, чорны, русский, беларус. Вот мне как бы абыякова. Я просто хаджу, купляю продукты, хаджу на працу, зарабляю грош, езжу ў Турцыю на адпачынак, ну вот і ўсё. І дастаткова. І не чапайце мяне там со своими демократичными идеями.
Вот Ну, это вот я маю на увазе. бачиш, вот, але такога пытання, хто я, што я, там рускія са знакам якасці ці беларус, але вот как-то по-русски гавару, ці яшчэ невядома хто. Ну, вот такія пытанні ідэнтычнасці, самай ідэнтычнасці, скажем, не ўзнікаюць ні ў палякаў, ні ў французаў, ні ў, я не ведаю, якіх-небудзь там партугальцаў, ні брытанцаў, а ў беларусаў узнікаюць. А можа, такой ідэнтычнасці просто не існуе? Не, ну у іх не только яно не ўзнікае, яны просто ведаюць, хто яны, ведаюць сваю культуру. І, скажем, тыя, которые ўжо амерыканцы ў трэцім калене, але яны з Украіны там, ці з Рыгі, ці з той же Беларусі, вот, і яны могуць нават не размаўляць на сваёй мове, але яны ўсе ведаюць, хто яны такія. Ну вот памятаюць, што вот ёсць продкі, так? Тому што людзі, якія перасоўваюцца, это те люди, якія думаюць пра сябе, якія думаюць пра сваё існаванне і якія думаюць пра тое, што для яго лепей, дзе ёсць лепшыя умовы для развіцця майго жыцця. Вось. Ідэнтычнасць беларуская. Ну, у самой Беларусі как бы шмат таго, хто не думае, таму што призвычаіліся людзі думаць, што мы вот з Савецкага Саюзу, і нормально. А я не ведаю, а можа і баяцца просто. Ну, тому што это небяспечна. Але вяртаючыся как бы до таго, што ты сказаў, што французы, палякі не думаюць у іх, яны гэта ведаюць. Ну, я ведаю, што я жанчына, я ведаю, што я чалавек, так? Але я кожны дзень гэта не педалюю, таму што, ну, я так жыву. Вось, і я ведаю, што я беларуска, я так жыву. І я размаўляю па-ангельску, так, са сваім мужам, ён не размаўляе па-беларуску, па-расійску, вот. І как бы са сваёй сям'ёй я размаўляю па-беларуску, з сябрамі па-беларуску. І такім чынам мне ўжо не трэба дадаткова нешта вырашаць, так? Я ўжо вызначылася, я магу вырашаць нейкія іншыя праблемы. Вось, там, якую булачку я сёння з'ем. Ці не буду я есці сёння булачку. Вось. А там на Беларусі, калі у чалавека няма выбару, на якой мове размаўляць, якую культуру жыць, так, яны таму, можа быць, таму і не размаўляюць. Я вельмі моцна веру, што калі б што-небудзь змянілася, і калі б дзяржава пачала зноў прапагандаваць і паказваць беларускую культуру і даваць ёй магчымасць квітнець і быць, вось, то тады людзі пачалі выбіраць і пачалі б думаць, і я ўпэўненая, што значна хутчэй бы павярнуліся да яе, таму што это вельмі класна, калі ты раптам усвядоміў, хто ты ёсць, калі ты вот раптам сам для сябе нешта такое адчыніў і зразумеў, у чым мая асаблівасць. Не тое, што я адзін, там, не то, что я одна мойва, там, з цэлага кагалу мойвы ў акеане, а тое, што я нейкая асоба, і чым вот эта вот моя асоба адрозніваецца ад іншых асобаў. Можа, блытана трошечку. Ну, может, ты вырулишь куда-нибудь? Выруливаем далей. Давай звернемся до твоей такой ипостаси, назовем это так, як чалавек, які ведае гісторыю мастацтва, і які, ты сказала на пачатку, мы вот ездили в экспедыцыі, я так разумею, что размова ідзе про этнаграфічныя экспедыцыі. І вось были не только этнографичные, они были целые. Ну, але вот гэта у глыбінкі беларускія вось звычайных беларусаў у рэгіёнах, размовы вось гэтыя з бабулямі, з дзядулямі пра беларусамі. Скажы мне, ласка, ты можаш вот зараз, гледзячы на тых беларусаў, на тыя свае паездкі, узгадваючы размовы з імі, гледзячы на сённяшнюю сітуацыю і сённяшнія, а можа і не толькі сённяшняе, і раней то же самае было, стаўленне беларусаў да сваёй культуры. Чаму? Вот чаму яны ўзялі і ад усяго гэта в прынцыпе у лепшым выпадку абыякава ставіцца, а хтосьці просто как бы і адмовіўся ад усяго гэтага? А мне падабаецца, як ты выруліваеш на сваёй справе, таму што глядзі, калі мы тады ездзілі, і я ўпэўнена, што калі зараз таксама людзі ездзяць і ў глубінкі размаўляюць,
з бабулямі і дзядулямі. Бабуля і дзядулі не адмаўляліся ад гэтага, ад усяго. Яны ведаюць, што гэта іхняе, і яны это памятаюць просто, што гэта вот было. Вот мы жылі вот так вот, так? Яны просто з часам, калі жыццё пачало мяняцца ў палітычным сэнсе, яны пачалі убирать у сябе вот это вот новые уплывы, якія давала савецкая дзяржава, і как бы потым пераменная такая вот пераменная настроі ў беларускай дзяржаве. Яны жылі з гэтым вот як жылі. Я б не сказала, што яны усведамляюць, што мы там беларусы. Гэта просто была іхняя культура, і яны нават не усведамляюць, што гэта культура. Вот, яны просто кажуць, ну, у нас было вот так вот. Мы рабілі вот так вот. Вось, тым больш, што мы ездзілі у тыя даўнія часы, калі вот толькі-толькі зрынуў Савецкі Саюз, і калі яшчэ на Беларусі было шмат зачыненых цэркваў, усе з іх пераўтварыліся у склады, шмат якія былі просто зачыненыя, і там захоўваліся ўсе тыя культурныя каштоўнасці, якія былі створаныя да рэвалюцыі, может быть, я не ведаю, может быть, пазней, так, вот, до таго, як бальшавікі это ўсё зачынілі. Вось, мы это ўсё маглі просто браць, і людзі ўсё гэта просто любілі, і гэта было тое, што яны любілі. І таму яны да гэтага ставіліся вот яшчэ шчыра. А потым, калі ўжо вот это вот ўсё паразабралі, паставілі это ўсё ў музеі, у іх ужо памеж засталося. Затое з'явіліся тэлевізары, бачыш, і ў тэлевізарах з'явілася іншая прапаганда, і з'явіліся іншыя песні. Вось, і ў школах з'явілася іншая праграма, ўжо перасталі вучыць на беларускай мове. А яны так паступова, так кынк-кынк-кынк, как бы і скруціліся да таго ладу жыцця, на якім, ну, існаваць просто прасцей. Это, напэўна, вот, я не ведаю, рыба, якая жыла ў акіяне, она, напэўна, ніколі не зможа пераплысці і жыць у рэчку. А вот беларусы ж, мы ж такія адаптатыўныя, ведаеш што, і таму мы, напэўна, з акіяну сваёй душы змаглі пераплысці вот у рэчачку і прыстасавацца, как бы там вот існаваць. Вот. А можа, таму, што нам паабяцалі, што калі мы пройдзем гэту рэчачку, мы там апынемся ў нейкім новым іншым акіяне расійскай культуры. Не ведаю, пра гэта я такого першае не думала. Вось, але калі ўжо мы такія адаптатыўныя, ёсць спадзеўка на тое, што прыйдуць іншыя часы, і мы вельмі хутка пераадаптуемся назад. Ну, ведаеш, мне, канешне, вельмі прыемна чуць аповеды пра тое, што вот у 20-м годзе даже тыя беларусы, беларускасць, чыя была под цэлым таким цэментным слоем нейкай там рускасці, там англійскасці, амерыканскасці, яшчэ чаго, халера ведае чаго, але гэтым вось 20-м годам шкрыбанула, і под гэтым цэментам вот беларускасць выскочыла і закаласілася. Прыемна пра гэта думаць і думаць, што ну вот часы зменяцца і ўсё вернецца. А будзе чаму вяртацца? Ну, слухай, ну, в 20-м же как бы нешта так пробилося. Да, потому что, ну, веры как бы уже не было практично. Вось, калі ў 20-м пачало, ну, не ведаю. Калі яшчэ гадоў 20, напэўна, то можа ўжо і не будзе. Вот, а калі гадоў 10, дык можа яшчэ і будзе. Ну, глядзі, зараз тут прыйдзе які-небудзь шупа ў каментары і скажа: мы тут 300 гадоў былі под імперыяй і ўсё знішчалі нашу Беларусі, беларускасць у нас і не знішчылі, а вы тут кажаце, тут што тут? І не знішчылі, але ж ужо, ну, няма таго, што было раней, вот, на самой справе. Ну, вот няма таго моцу, няма таго акіяну, які быў раней. Ну, вот няма таго акіяну. І няма таго акіяну, які быў да нашага... Я так лічу, што нават у нашай маладосці вот не было таго акіяну, які быў у году там 19, напэўна, мінулага стагоддзя. Вось, калі была ВНР. Там
тады гэта ўсё было яшчэ бліжэй, і тады ўсе тыя бабусі і дзедусі, яны яшчэ былі маладыя, і яны гэтым жылі, і гэта было ўсё тады сваё, і гэта было тады моцнае, невыкараненае, і было значна цікавей ім і прасцей. А калі вот былі мы ўжо, так, мы ўсё адно это узгадвалі і аднаўлялі. А цяпер гэта ўсё узгадваецца ўжо ўсё адно як альтэрнатыва. Вот мы яшчэ ўзгадвалі не як альтэрнатыву, а як тое, што амаль падзабыла, а мне здаецца, што цяпер ужо ўзгадваецца проста як альтэрнатыва сённяшняму існаванню. Я проста гляджу, як людзі робяць тыя ж тыктокі, спрабуючы падняць гісторыю. Это ўсё цудоўна і вялікі ім паклон. Але это уже не памяць. Это ўжо просто вот вычытванне гісторыі. І, на жаль, мне здаецца, што это будзе нейкая іншая беларуская культура, не тая, якая была вот на пачатку мінулага стагоддзя. Ну, ничто неизменно. Пишем новую гісторыю. Ну, так. Але давай да гісторыі ўсё ж таки даўнейшай. Да вот тых вот, я нават не ведаю, што нейкіх вот штучки, якія у цябе за спиной. Ну вот я-то так вот заўсёды ставіўся, ну павукі сабе, ну вот нешта такое, что вот ад няма чаго рабіць, плялі некалі там наши продкі. Ну что было под рукой, тым і карысталіся, на што хапіла нейкае воображение, кажуць, то і скруцілі. А ты тут вот кажаш, что вот тут вот целая там физика, некие там квантовые механики, некие это самое, как он там называется, некие там, холера его веда, сусвет некий там. Фракталы, да, сусвет некий, фрактал. Вот, вельмі слушно сказал про то, что чаго былі, то и рабілі, наколькі как бы хапіла, настолькі и мудрагелілі вот это вот все. Это так, а штосьці у мяне рэзкасць, мне здаецца, з'явілася. Это самое. У гэтым сэнсе я, конечно, працягваю традыцыі продкаў, нягледзячы на тое, што я іх не раблю больш саломы, тому што я ўпэўнена, што калі б у наших продкаў былі тыя магчымасці і той выбар, які мы маем цяпер, яны б таксама ім карысталіся і таксама б рабілі з іншых матэрыялаў. Вось. І таксама, напэўна, прымянялі іншыя тэхнікі. Але сутнасць у тым, у што яны верылі, таму што яны гэта не проста ад няма што рабілі, яны ў нешта верылі. І вот гэта ўжо перадавалася как бы з малаком маці, так? А верылі яны ў тое, што калі пасля ўраджаю надыходзіць зіма, надыходзяць доўгія ночы і кароткія дні, становіцца холодна, і які там злыя энергіі пачынаюць жыць вакол цябе, можна паспрабаваць яны гэтыя штукі выкарыстоўвалі для того, каб абараніць свой дом, але таксама там сутнасць у тым, што гэтая штучка, павукі, у Беларусі, Польшчы, Украіне яны завуцца павукі. У Фінляндыі, Эстонії завуцца хімелі, у Літве яны завуцца содаі. На усялякіх мовах это значыць нейкі там райскі сад ці неба. Так? У нас трошку інша, у нас ёсць два варыянты. У палякаў у нас яшчэ іх называюць дзяды. А дзяды это таму, што на зіму дзяды уходзілі ў выраі, і зімой, значыць, яны жылі ў выраі, не тут на зямле, нашы продкі. Вось. А павук это быў дапаможнік макаша, які пляце, якая багіня неба і пляце судьбы как бы ўсіх людзей. Дык вось, значыць, гэтая штука, яна фрактальная, а я тут, напэўна, вы ж ведаеце, так, якія вот яны павукі. І, як так сказаць прасцей, значыць, увесь наш сусвет, ён фрактальны. Это то, что уже физики и математики адчынілі, так? Ён фрактальны, а фрактал это, значыць, калі нешта адзінае цэлае делится на часткі, якія асобна падобныя на вот это вот цэлае. І вот это вот дзяленне, яно можа ісці без конца. Вот дрэва, напрыклад, фрактальны. Ёсць адзін гэты
ствол, там, значит, ідуць адгалінаванні ветачкі, кожнай ветачкі адгаліноўваюць таким самым чынам, калі ты будешь браць там на памер маленькай ветачкі, яно будзе падобнае на большыя ветачкі, на ўсё дрэва цалкам. Маланка, рэкі, сацыяльная структура грамадства, там чалавек, сям'я, раён, ці там вёска аб'ядноўваецца там у нейкі там большы кангламерат, у краіну, ну і так далей. Куды не плюнь, усё паўсюль, значит, у нас фрактальнае. І на самой справе вельмі дзіўна, как бы, то, что наши продки дошли до вот такой вот системы. Это были не только наши белорусы, это были усе от поўначы до поўдня. Центральная Европа, вот эта вот уся полоса, как бы усе их рабілі. Што на самой справе кажа пра нашу уключнасць у еўрапейскае жыццё там яшчэ спрытпон вякоў. Вось, і яны ўсе разумелі, што яны з'яўляюцца часткай нечага агульнага. Вось, і падоўваючы сябе да гэтага агульнага праз вешанне вот этих штучак у кватэры, яны такім чынам дапамагалі сабе усведамляць, што яны частка, але частка аднаго ўсяго большага, але как бы вот усё адно частка. Частка, это значит, это я, и я неким чынам я адрозніваюся. Так, я з'яўляюся, як ёсць там у мяне рука, другая рука, так, ёсць нага, але гэта суцэльны арганізм. Вот как бы мы суцэльны арганізм сусвету, але пры тым усім мы абасобленая частка со сваімі мэтамі і со сваімі задачамі. Ну, я не буду. Я могу долго, но я не буду. Говорит, нема раздавать, да? Не, ну, зумой, просто калі хто там спецыяльна прыйшоў на лекцыю, ведаеш па гэтую справу, так там можна доўга гаварыць і ніколі не спыніцца, але ж мы з тобой пра іншае, мы з тобой пра беларускую ідэнтычнасць, правда? Правда, і вот я хацеў, ведаеш, калі я пачуў ад цябе, што у прынцыпе у гэтым вот павуку, у гэтай штутцы можа быць нават зашыфраваная ці вот сканструяваная сацыяльная структура грамадства, то есть яна вот так вот беларускае грамадства, ну у тым ліку і беларускае грамадства вот так і выглядае, як вось гэты павук у цябе за спиной. Ну так вот и выглядае. Глядзі, вот тут вот так вот поглядзім. Вот это, напрыклад, ты, вот это, напрыклад, я, вот это там, напрыклад, Цапкала, гэта Ціхановская. І мы как бы, і мы ўсё адно тут яшчэ вот, не гледзячы на ўсё, вот тут Лукашенко тут яшчэ вісіць. Ось, і як бы Вот там не слово было, «висеть» мне, конечно, сподобалось, да. У цельную такую вот структуру, может быть, якая яшчэ не до конца самоусведомленная беларускае грамадство, так? Але мы некая такая асобная адзінка. А калі глядзець шырэй, так, дык там может быть вот там украинское грамадство, тут вот может быть польское грамадство, тут там может быть российское грамадство, и все одно мы ведь живем в агульным сусвеце. И калі з гэтага сусвету там, напрыклад, одно грамадство возьме там і захоча пераскочыць і падпарадкаваць сабе іншае грамадство, пачнецца дысбаланс, так нельга, просто уся структура будзе парушаная, знаешь, как бы. Вось, і калі там, напрыклад, наше беларускае грамадство само сябе сажрэ і перастане існаваць як беларускае грамадство, то таксама будзе дысбаланс і таксама будзе кепска на самой справе для ўсіх, тому што хтосьці пачне там валіцца, хтосьці пачне рэзка ўзлятаць, там згубіць прыток, не ўсе ж вытрымліваюць галі-галі. Это я жартую так. Ну, прыгожа жартуеш. Слухай, калі сацыяльная структура грамадства, это фактычна вось зашыфраваная у павуку, а можна, ёсць нейкі павук, дзе зашыфраваная наша структура нашай ідэнтычнасці? Ну, мне, напрыклад, вот эта вот цікаўнасць фракталамі вельмі дапамагла, таму што одна вельмі вялікая існасць гэтай штукі, это то, што як наверсе, так і ўнізе. Так, кожная маленькая дэталь, яна з'яўляецца дакладнай копіяй как бы усяго асноўнага. І як на нізе, так наверсе, як наверсе, так на нізе,
это не про тое, что Бог падобны на цябе і на мяне. Это про тое, что мы как бы фрактальныя, і мы можам а, і мы з'яўляемся, мы самі па сабе з'яўляемся падабенствам агульнага сусвету. І мы самі з'яўляемся часткай гэтага сусвету. І калі я адчула у сабе адказнасць за тое, што я частка сусвету, вот это вот ужо адказнасць, так? Я пачала тады больш рупліва глядзець на свае ўчынкі, сказаць, што я зрабілася лепей, не, я просто пачала цаніць больш тое, што я маю істотнага, так, і пачала гэта выдаваць вот у той сусвет, потому што у сусвета няма іншых рук і ног і мазгоў, ёсць толькі как бы нашы чалавечы. І я на самой справе как бы вельмі веру у тое, што калі раптам вот усё беларускае грамадства пачне усведамляць, што мы беларусы і мы нешта істотнае у гэтым сусвеце, вось, і мы, значит, маем гэта данесці, і мы маем гэта інвеставаць у сусвет. Я думаю, што тады нам будзе больш шчасця на самой справе. І вот калі мы начнем, нам хацелася б, каб мы пачалі гэта усведамляць. І ну, я заўсёды как бы адчувала сябе беларускай, але былі, на самой справе, былі такія моманты, калі, ну, не тое, каб сорамна было, да, але было неяк так, ну, так, вот асабліва, калі я толькі там 10 гадоў назад таму пераехала у Амерыку, тут яшчэ ніхто не ведаў про тое, што такое Беларусь, вот просто, ну, літаральна не ведалі, што такое Беларусь. Нават мой муж, ён некаторы заўсёды как бы блытаў Беларусі, Украіну, ён сваім сябрам там нават там просто праз год пачынаў расказваць, а нас Кіева. Я говорю, ну, што я беларускі, я как бы, ну, это яны настолькі просто не ведалі, што ёсць Беларусь, вот настолькі не ведалі. І, конечно, гэта было неяк так крыўдна і горка, і калі там народ пытаўся, ты адкуль ты, я з Беларусі, я памятаю, адзін чалавек пажартаваў, о, выдатная краіна, я ведаю, у вас такія цудоўныя пісьменнікі, я ведаю вашу літаратуру, я такія вочы вялікія зрабіў, так не гляджу. Ну, это не может быть правдой. И он раскололся, он говорит, ну, конечно же, я пожартовал, я как бы, я не маю уявления про то, что такое, где такая Беларусь. Это, на самой справе, это было вельми крыўдна. Вось, а іншая там дзеўка, псіхалагіня, она мне казала, ты вот, каб знайсці сябе тут, спрабуй зразумець, хто ты, і как бы выкарыстоўвай вот это вот, як ну, там, як лінію свайго жыцця. Вот карыстайся вот это, нясі вот это вот у грамадства. А ось, 10 гадоў там, ну, на самой справе было как бы не так лёгка гэта зрабіць. Там, ты ведаеш, што я там амаль 15 гадоў пражыла ў Маскве, і как бы я такая думала, а што выбраць? Я как бы і тое ведаю, і гэтае ведаю, так? А яшчэ я ў Кіеве вучылася там некалькі гадоў, как бы вот. І вот як. І на самой справе мне шчасце прыйшло толькі тады, калі я вот назад вярнулася да сябе, так, да той самай, якой мы былі ў маладосці, якая была маленькая, калі я там бегала по тым блакітным азёрам, по вот этой вот траве, і вот так вот все раскрылася, так, і увесь свет разам са мной памяняўся, таму што мы фракталы, яны развіваюцца ў абодва бакі. Ведаеш, што не толькі там ад вялікага на меншае, але і ад меншага на вялікае. Калі мы беларусы адчуем, калі мы беларусы прымем самі сябе, калі мы перастанем думаць, што мы нейкая там занядбаная нацыя, што усе намі пагарджаюць, а мы как бы толькі як ахвяры, калі мы... Андрей Кудзіненко, мой любимый сябар, сказаў, што сціпласць – гэта шлях у нікуды. Вот, беларусы вельмі сціплыя, але гэта шлях у нікуды. Трэба мець вот такую сваю годнасць. Вот я вот это, вот я вот это вот. Вось. Але глядзі, калі мы нешта зменім у сабе, і прычым масава, і ў сваім грамадстве, у сваёй свядомасці, у сваім стаўленні да ідэнтычнасць, мы паламаем вось таго павука со структурай нашай ідэнтычнасці, які ёсць на сёння. Вот он ёсць такі,
Можа ён уже збалансаваны, а мы тут зараз нешта зменім, нешта там адкрыем, нешта адчуем, а ён раз тады і зламаецца. Можа лёс А мы такі. не змяніць павінны, мы павінны вярнуцца да сябе, мы павінны знайсці сябе і перастаць гэтага саромецца, і мы павінны как бы наадварот как бы зрабіць гэта больш моцным, потому что сусвет нас уже окей, можна тады сказаць, сусвет нас стварыў такімі сціплымі, да, такімі вот прыстасаванцамі, але як не дзіўна гэта гучыць, так можна ж з гэтага зрабіць годнае, вот, і годнасць. І я не ведаю, там нейтралітэт ці нейтралітэт, я для сябе как бы не вырашыла яшчэ, калі шчыра казаць. Вось, але ну тое, што мы умеем зрэшты как бы паважаць суседзяў і рабіць так, как бы, каб было мірна, так, гэта можна неяк выкарыстоўваць, але не наступаючы на сваю ўласную годнасць, а быць, напрыклад, там краінай міратворцаў. Это я фантазую как бы зараз. Там накошт таго, што зараз сусвет збалансаваны. Знаешь, калі людзі паміраюць ад рака, так, рак это такая самая там маленькі сусвет. На самой справе, то, что глядзі такой метастазы вот этой вот фрактальнай пускае і пажырае как бы тую структуру, у якую ён вот засяліўся. Вось. Мне зараз здаецца, што кіраўніцтва краіны пад назвай Расійская Федэрацыя зараз паводзіць сябе менавіта як вот это вот cancer, который вот просто метастазами пожирает как бы все навокал, але ж это не баланс, это паміраючая структура, і трэба нешта выправляць на тое, каб зноў пайшла нармальная энергія цыркуляваць, разумееш, па сусвеце. Зараз, ну, зараз увесь сусвет хварэе. А чаму? А таму, што вот это вот усё адбываецца. Слухай, скажи мне... Штука пачынае вот паглынаць усё астатняе. Скажи мне, вот якщо ж таки майстар по стварэнню вось гэтых штук, а можаш ты стварыць вось такого павука, такую штуку? Ну, ты ж кажаш, што яны там і фізіка, там все закладзена, і нейкія веданні таямніц сусвету, нейкі такі андронны коллайдер, просто вот я не ведаю. Вот каб стварыць такі, вот покруціў над галавой у чалавека аднаго, а то можа быць там на верталёце по Беларусі, над Беларусю проляцеў вот так вот раз, і яно хоп, і вот это вот ідэнтычнасць, разуменне сваёй ідэнтычнасці, оно как бы опустилось, снизошло на беларусаў. Зашло. Ну, ведаеш, как бы, яны ж продкі ж нашы ў сябе дома это вешалі, і маецца на ўвазе, што ён працуе на узмацненне намераў і энергіі свайго гаспадара. Вось. Ну, і вот калі па ўсіх свядомых беларусаў была вот такая вот штука, і мы б усе разам, да, вот тады было больш моцу, а калі зрабіць толькі одну штуку, вот одна моя штука, яна, ну, калі яна моя, у мяне ёсць свае, а ёсць, значыць, нейтральныя, якія пакуль што вот яны чакаюць свайго гаспадара. Вось, і моя штука, яна працуе на мае намеры. Слухай, давай я как бы адразу скажу вот хейтерам і людям, нет, на самой справе, как бы негативные комментарии, это, конечно, классно, так, але усе обрады, усе вот это вот верования, это только костыли для мозгов, это только дапамога мозгу сфокусовать себе на тым, что ты на самой справе хочешь, и на тым, как бы вот, якая твоя мэта, и это дапамагае быть паслядоўным у дасягненні сваёй вот сваіх мэтаў. Да, вось. І калі адзін павук вісіць у хаце, ён дапамагае гаспадару фокусавацца на сваіх праблемах і вырашаць как бы свае праблемы. Калі такую штуку павесіць да у хату, я не ведаю, якому-небудзь забойцы, так, гэты забойца, ён жа ж будзе фокусавацца на тым, каб знайсці сабе больш ахвяраў,
і тады, может быть, как бы больш ахвяраў будзе да яго прыходзіць. Ну, справа ў тым, што мы ўсе частка агульнага, і мы ўсе ўплываем на гэтае агульнае. І мы не вельмі можам вот так вот запросто адзін чалавек не можа навязаць сваё меркаванне ўсім. Калі фармуецца нейкая кааперацыя аднолькавых намаганняў і аднолькавых намераў, гэта можа паўплываць как бы на суседа, тады эта кааперацыя зробіцца болей. І вот так вот яно может тады ўжо апанаваць, вот эта вот думка можа ўжо тады апанаваць нейкім грамадствам. А вот так вот, што взять там пірамідку і заслаць эту пірамідку камусьці на галаву, и у этого человека там нечто зробіцца. Не, когда человек возьмет эту пирамидку, эта пирамидка пачне энергии как бы посылать в отповедности с тем, что у этого человека в голове. Ну, такая вот справа. Ведаешь? Слухай, Віта, от глядзі. Я як физик на самой справе как бы... Скажи мне, як фізік з лірычным складам розуму, що ж таки, вакол глобалізацыя, трансатлантычныя карпорацыі, у самым логаве якіх ты зараз там знаходзішся. А мы тут пра нейкіх паукоў, пра нейкі там каналы ў сусвет, пра нейкую гісторыю, ідэнтычнасць, пра нейкія ўзвядзенні, адбудаванні муроў з нейкіх каштоўнасцяў нацыянальных. Мова, гісторыя, культура, тут глобалізацыя, мы тут адтуль такія, а мы зато по-беларуску. Слушай, ну, может быть, ну, как-то надо вот сучасными больше быть. Глобализоваться. Окей, а чему одно перешкоджает? Я не ведаю, расскажи мне. Почему? Ну и у кожного человека там один занимается глобализацией, а інший не хочет заниматься. Не хочу заниматься глобализацией. Ну, просто я не хочу заниматься глобализацией. Мне это как бы... А хотя, холера, я ж ею занимаюсь и так, ну, коли я занимаюсь фракталами, глобализация это как бы что? Корпорация это что? Это шмат таких, ведаешь, маленьких мерапрыемстваў у розных краінах, якія працуюць на одну громадную корпорацию. Там у всех гроши все одно там поступают в эту корпорацию. Корпорация таксама фракталы. Вось. А калі хтосьці там не захоча корпорации былі, захоча раздробіць гэтую глобализацию, ну так пачынайце тады знизу там раздробляйте этот фрактал. Не, ну что я лічу так, что можа я не маю рацыю, можа мяне хто поправіць. Але вот корпорациям не цікава вот эта вот наша ідэнтычнасць. Корпорациям яна ну на халеру не патрэбна, мне здаецца, потому что ім трэба, каб хтосьці танна працаваў на рост іхняго капіталу. Так, і купляў іхнія эти, як яны завуцца, ну, інвеставаў, карацей, акцыі іхнія купляў. Вось. Ім, конечно, это не патрэбна. Это все патрэбна толькі нам, асабіста кожнаму чалавеку, я лічу, это патрэбна, потому что, ну, человеком зваться, вот мне вот не падабаецца эта фраза, потому что человеком зваться это зусім не тое, что человеком быть. Человеком зваться можа ўсё, што не падобнае на сабаку, на кота і на дрэва. Так, але чалавекам быць, гэта значыць неяк разумець свае здольнасці, разумець свае магчымасці, разумець, как бы, чаго ты хочаш, потому што кожны чалавек, ён, як працяг таго ж сусвету, ён з'яўляецца творцай. Мы творцы, мы працяг гэтага ўсяго, і мы творам наше жыццё вакол сябе, тое ад таго, што мы пра сябе думаем і як мы сябе разумеем, ад этого залежыць, якім мы будзем рабіць жыццё. Ці мы дазволім іншым карпорацыям рабіць за нас жыццё, тады мы хто? Тады мы сядзім, значыць, у прыгожай турме. Ці мы самі абіраем тое жыццё, якое нам больш зручна, якое нам больш падабаецца, ведаеш, у якім мы адчуваем больш шчасця. Такая физика, это уже, напевно, даже не физика, это такая лирика, но але мне здаецца, что физики яны больше лирики, чем кто-нибудь інший. Дарэчы, чаму? А может быть тому, что яны, займаючыся вот это вот усім, адчуваюць, что это патрэбна? Патрэбна это?
Вось такая цікавая размова у нас атрымалася с Вітай. Скажи мне коротко, Віта, на твоё меркаванне, все ж таки, калі мы дойдзем і дажывем до нашай новай Беларусі, все ж таки палітычны рэжым там які мусіць быць, на твой погляд? Гэта што? Гэта прэзідэнцкая это рэспубліка, парламенцкая, анархія, монархія, княства літоўскае? Ну, я не вызначылася вот так вот, калі шчыра, так. Я больш схільная да парламента. Ну так, я схільная да парламента. Ён больш фрактальны, ведаеш, там, таму што там па кожны у кватэры там выбірае на раён, там раёны там кагосьці выбіраюць, і потым усе разам адказваюць за дзяржаву. Мне гэта как бы больш блізка, чым прэзідэнт. Ну, можа, там які-небудзь... Ну, ёсць жа гэтыя спікеры ў парламента, якія могуць мець там прадстаўнічыя функцыі. Я не знаю, але гэтыя прадстаўнічыя функцыі, напэўна, могуць мяняцца кожны год. Я за тое, каб улада была... Агульная ўлада, конечно, таксама бардак. Вось. Ну, не князёўская ўлада, дакладна. Вот, дакладна, не князёўская. Карацей кажучы, да структуры павука парламенцкая рэспубліка бліжэй. Добра, мова дзяржаўная, якая і колькі? Беларуская. Усе астатнія як захочуць, як змогуць. Вось, нават іспанцы могуць мець свае школы. Я лічу, што беларуская мова павінна быць дзяржаўна, навучанне павінна быць на беларускай мове. Калі хто хоча, там ствараюць кам'юніці, адкрываюць свае дзіцячыя садочкі, там можа быць адна школа там на село польскае, адна расійская, адна літоўская. Ну, в залежнасці ад таго, колькі там чалавек вучыцца. Так? Ну, это так ва ўсім свеце працуе. І ўвогуле, как бы, хочаце ствараць сваю школу, стварайце сваю школу. Калі будзе не дыктат грамадства, а калі будзе нармальная чалавечая кааперацыя, то тады хто-небудзь можа прыехаць і зрабіць бізнес таго, што зробіць украінскую школу на Беларусі. Так, вось там. Ці зробіць фінскую школу на Беларусі. Чаму не? І, натуральна, расійскую таксама. Хай не крыўдуюць там усе, хто слухае. Я так падсцёбываюсь трошечку. Конечно, у Беларусі так шмат людзей рускамоўных, якія не хочуць вучыць беларускую нават на беларусы, што без расійскіх школ не абысціся, але это не павінна быць дзяржаўным. Просто вот, ну, ніяк. Тады это просто будзе не беларуская дзяржава. Конечно, шмат хто скажа, там, на халеру нам это беларуская дзяржава. І тут вот такое вот цікавае пытанне, ведаеш, а колькі нас, а колькі чалавек вот на тэрыторыі Беларусь хоча самой справіць беларускую дзяржаву. І што нам трэба рабіць, каб было больш народу, якія хочуць быць беларусамі. Ведаеш, вот, которые хочуць быць тым, што закладзена ў іхні генафонд. Потому што калі ты адпавядаеш вібрацыям гэтага генафонду, табе жывецца значна лепей. Вось. А калі там твой мозг перабіты вот этими вот усімі ўплывамі, ён знаходзіцца шточасна ў барацьбе. Ён, вот, генафонд туды знаходзіцца просто ў турме вот этих вот сацыяльных, как бы, прапагандысцкіх наслоенняў. Вось. І это уже ахвяра тады получается. Но калі людзі вызваляцца ад гэтага, я не ведаю. І можа быць адразу. Можа быць. Вот як только скажут, все, выходим з турмы, живем вот адпаведна нашему генафонду. Все таки, о, як мне хорошо дыхаться. Слава. И все, поехало. А может, так атрымаецца? Можа быць, ці атрымаецца так, як та самае у мяне было. Ой, дедушка, як вы прыгожа по-беларуску гаворыце. Да ты што? Да ніколі. Это я не по-беларуску, это я по-нашаму, по-тутэйшаму. Так і тут. Ну, але на завяршэнне, Віта, нацыянальная ідэя твоя гучыць як? Быць беларусам. Вот не
вот, ну, не зваться, а быть. Не завіся, а будь что беларусам. Отповедать, да, своему фонду. Будь беларусам і адпавядай гэтаму. Ну вось такая нацыянальная ідэя ад Віты Романенко. Некалі даўно, але не так ужо і даўно, намесніца старшыні таварыства маладых літаратараў у Беларусі, літаратарка, журналістка, рэжысёрка, сцэнарыстка, ну а зараз стваральніца галерэі Віта Арт Галеры у Лос-Анджелесе. Так што будете, заходзьце абавязкова у галерэю, паглядзець, палюбавацца на павукоў, павучыцца, можа быць, рабіць вось сабе такі партал у сусвет. Віта, ось гэта кніжачка, я спадзяюся, што нейкім чынам я табе яе перадам, дашлю, ці папрашу, можа, каб табе даслалі з Сан-Франциско, там павінна быць пару кніжачак такіх з мінулага майго прыезду у якасці падарунка ад праграмы Ідэя Х, Еўрарадыё і мяне асабіста. Дзякуй вялікі. Да сустрэчы і жыве Беларусь. Дякую.